Грамадзянская адказнасць, кампетэнтнасць і актыўнасць педагогаў. Гэта і іншыя пытанні былі на парадку дня гарадской жнівеньскай канферэнцыі. Таксама ішла размова аб гатоўнасці да новага навучальнага года, укамплектаванасці устаноў спецыялістамі, рабоце ва ўмовах неспрыяльнай эпідэміялагічнай сітуацыі. Больш таго, і заканчэнне мінулага учебнага года запатрабавала ўнясення карэктываў у навучальны працэс. Часть учащихся занималась дистанционно, все учащиеся за курс каждого класса были аттестованы. Никаких вопросов не было. Тоже аттестация учащихся проводилась в соответствии с методическими рекомендациями, разработанными ранее Министерством образования, доведенными организованно до каждого учреждения образования, каждого педагога. 2239 маладых людзей атрымалі пуцёўку ў дарослае жыццё. 125 з іх закончылі школу з залатым медалём. У новым навучальным годзе ў розных класах у гарадскіх школах і ліцэях за парты сядуць больш за 40 тысяч вучняў. Сярод іх больш за 5 тысяч перваклашак. Все учреждения образования готовы к учебному году. В администрациях районов города завершили свою работу комиссии по приемке учреждений образования к новому учебному году. Необходимые работы по подготовке учреждений образования были профинансированы из городского бюджета. Традиционно многие работы в учреждениях образования выполнялись хозспособом при поддержке родительской общественности, а также в большом вкладе шефствующих предприятий и организаций. Новы навучальны год – свята для тых, хто прыходзіць за новымі ведамі, і тых, хто гэтыя веды дае, настаўнікаў і выкладчыкаў, задача якіх – даваць веды і рыхтаваць выдатнікаў. І хаця іх немала па выніках года мінулага была звернута ўвага на тое, што да ўдзелу ў тэматычных алімпіядах вучні школ горада гатовыя не заўсёды добра. Яшчэ гаварылі аб даступнасці школьнай адукацыі для дзяцей з асаблівасцямі фізічнага стану і развіцця, будаўніцтве новых школ, развіцці профільных кірункаў, прафесійнай арыентацыі школьнікаў. Возможно, мы откажемся от этих глобальных таких форматов, когда в школе 2700 учеников. Да? Это, наверное, уже претендует на какие-то рекорды, которые абсолютно не комплементарны. Все-таки школа должна быть школой, и то количество для городской школы, которое, как правило, где-то в районе 1000, оно является оптимальным с точки зрения локации школы, с точки зрения шаговой доступности для большинства школьников, ну и, естественно, качества учебно-воспитательного процесса. У ходзе канферэнцыі таксама пазначылі моманты, над якімі трэба працаваць яшчэ больш. Гэта і праца з адоранымі вучнямі, і падтрымка маладых настаўнікаў. Юрый Печур, Александр Севіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».